Прывітанне, шаноўнае спадарства. Мы на канале Каардынацыйнай рады. Сёння 7 траўня 2026 года і гэта чарговае пасяджэнне выбарчай камісіі па выбарах у Каардынацыйную раду 4-го склікання. Сёння, як і заўжды, пасяджэнне вядзецца ў прамым эфіры на YouTube-канале Каардынацыйнай рады. Запіс гэтага пасяджэння застанецца там. Пратакол пасяджэння ў друкаваным выглядзе будзе размешчаны на сайце Каардынацыйнай рады і на платформе «Тры сланы» у 19:06 па СЭТ, адпаведна ў 20:06 па менскім часе. Мы распачалі гэтае пасяджэнне. На пасяджэнні прысутнічаюць сябры выбарчай камісіі у складзе Зміцер Фурманаў, Ярослав Бекіш, Алена Жываглот, Пётр Маркелаў і я, Алена Прыходзька, старшыня гэтага пасяджэння. І з вашага дазволу, спадарства, я абвяшчу агенду, павестку сённяшняга пасяджэння. Першае пытанне у нас заява ад спіса «Ваш голас». Лідар спіса Андрэй Колас даслаў заяву аб адкліканні сябра спіса Ульяны Вардамацкай са складу спіса. Гэта першае пытанне. Другое пытанне на павесткі – гэта заява ад спадара Сергея Петрухіна адносна магчымага канфлікта інтарэсаў, які тычыцца сябра камісіі Ярослава Бекіша. Спадар Петрухін даслаў заяву, пытанні, і гэтыя пытанні і заявы будзем разглядаць, абмяркоўваць і прымаць канчатковае рашэнне. І трэцяе пытанне сённяшняга пасяджэння – гэта гатоўнасць платформы да галасавання. Тут таксама абмяркоўваем, дакладаем з таго, што вядома, і ну так, да. Бачу, рука. Ярослав, калі ласка. Дякую, прывітанне ўсім, спадарня старшыня, калегі. Я вось думаю наконт паслядоўнасці пытанняў. То бок, калі ёсць пытанне да магчымага канфлікту інтарэсаў у дачыненні да выбарчага суб'екта з боку чальца камісіі, а потым ад гэтага ж выбарчага суб'екту ёсць запыт і там мусім прымаць нейкае рашэнне, то трэба падысці да гэтага ўжо, калі пытанне з канфліктам інтарэсаў магчымым будзе зачынена. Можа, мы ў іншай паслядоўнасці пойдзем. Можем змяніць паслядоўнасць, але тут, глядзіце, якая рэч. Першае пытанне тычыцца выключэння чалавека з шэрагу спіса. За гэтае пытанне камісія не можа прагаласаваць адмоўна. Ну, то бок, мы не можам загадаць чалавеку не выходзіць са спісу, так? Ну, то бок, іншага рашэння мы прыняць не можам. Па сутнасці, гэта рашэнне не зацвярджае тую працэдуру і той працэс, які ёсць і які адбываецца незалежна ад нас. Ну, сябра са спісу можа выходзіць двумя спосабамі адпаведна палажэнню. Альбо калі сябра спіса сам накіроўвае такі запыт у камісію, альбо калі гэты запыт накіроўвае лідар спісу. У дадзеным выпадку гэта зрабіў лідар спісу, ён напісаў, што вось спадарыня Уляна Вардамацкая выбывае з шэрагу спіса. Мы проста галасуем за тое, каб гэта зацвердзіць, і так, ну, тут для ужо протокола мне мы галасаваць. прагаласуем нейкім іншым чынам, я думаю, істотна сітуацыя не зменіцца, ну, нават што толькі юрыдычная калізія можа стварыцца. Таму я тут ось у дадзеным выпадку, я не ведаю, калегі, давайте выкажыцесь, можам памяняць паслядоўнасць, асабліва для мяне гэта прынцыпова, я патлумачыла. Зменім парадак і менш будзе дыскусіі, бо тут таксама будуць ужо прэтэнзіі, чаму галасаваў ці не галасаваў, а як адбудзецца галасаванне, калі голас уплывае, то бок змяніць. Окей. Добра, два сябра камісіі прапанавалі змяніць, тады змяняем парадак. І першым пытаннем будзем разглядаць заяву спадара Сергея Петрухіна, другім пытаннем будзем разбіраць заяву ад спіс выбарчага суб'екта «Ваш голас», і трэцім пытаннем будзем разглядаць гатоўнасць платформы да галасавання. Ці ёсць яшчэ нейкія заўвагі, калегі, па павесткі? Астатнім я хіба
Закіну яшчэ думкі пра сваё пытанне, як заўжды, далучу таксама да агенды, калі астанецца час. Я думаю, што твае пытанні яны акурат тычацца трэцяга пытання, то бок яны вынікаюць з яго, то я тут думаю, гэта будзе натуральным чынам, мы гэта абмяркуем, канешне. У межах увогуле гатоўнасці. Тады распачынаем пасяджэнне, аб'яўляю пасяджэнне адкрытым і разглядаем заяву ад спадара Сергея Петрухіна. Сергей Петрухін даслаў яе нам на нашу пошту. Вось, і гучыць яна наступным чынам. Звяртаюся да выбарчай камісіі з просьбай патлумачыць сітуацыю адносна магчымага канфлікту інтарэсаў сябра камісіі Ярослава Бекіша. Паводле польскага КРС, гэта рэестр юрыдычных асобаў польскі, Ярослав Бекіш уваходзіць у рэвізійную камісію. Я зараз баюся неправільна прачытаць ставаржэнне, таварышчыства, я так разумею, так, АЭСТ. Адначасова ён з'яўляецца сябрам выбарчай камісіі КР. У этой же арганізацыі АЭСТ знаходзяцца Андрэй Колас, які вядзе блок «Ваш голас», і Сергей Стальмакоў, які ідзе ў спісе гэтага блока. Вось, адпаведна гэтых фактаў спадар Петрухін задае пытанні. Першае пытанне. Ці ведала камісія пра ўдзел Ярослава Бекіша ў рэвізійнай камісіі АЭСТ? Другое пытанне. Ці дэклараваў Ярослав Бекіш гэты факт перад камісіяй? Трэцяе. Ці бачыць камісія ў гэтай сітуацыі патэнцыйны канфлікт інтарэсаў? Чацвёртае. Ці ўдзельнічаў або будзе ўдзельнічаць Ярослав Бекіш у рашэннях, якія датычацца блока «Ваш голас»? Пятае. Ці разглядала камісія магчымасць самаадводу Ярослава Бекіша ад пытанняў, звязаных з гэтым блокам? Шостае. Ці плануе камісія публічна патлумачыць гэтую сітуацыю выбарцам? І сёмае. Ці існуе ў выбарчай камісіі працэдура дэкларавання патэнцыйных канфліктаў і інтарэсаў яе сябрамі? Прашу даць адказ па сутнасці па кожным з ніж пададзеных пытанняў асобна. Агульны адказ без адказаў на канкрэтныя пункты не будзе здымаць пастаўленае пытанне і будзе расцэнены як адсутнасць адказу па сутнасці. З павагай, Сергей Петрухін. Вось, спадарства. Ці, скажыце, ёсць ва ўсіх тэкст, ці не патрэбны, і калі ўсё зразумела, то ёсць пытанні па сутнасці, ці можам пераходзіць да абмеркаванняў і адказаў? Окей. Тады першае пытанне. Ці ведала камісія пра ўдзел Ярослава Бекіша у суполка АЭСТ? Я вось адкажу спачатку за сябе. Я не ведала. Паважаныя калегі, адкажыце кожны за сябе. Я таксама не ведала. Зміцер? Не ведала. Дзякуй, Пётр. Я не ведаю ввогуле, навошта мы гэта разглядаем. У нас няма... Да нас поступила заява, Пётр, таму мы яе разглядаем. Не, у сэнсе, што заява. Калі нас запытаюць пра ввогуле асабістыя нейкія рэчы, што нас жа... Мы ж не павінны адказваць на любыя пытанні, якія нам задаюць. У нас былі... Чалавек можа прэзентаваць каго заўгодна. У нас намінавалі фракцыі, намінавалі людзей у КРК. Таму тое, што чалавек там некага прадстаўляе, то, конечно, в этом сэнс, што фракцыі прадстаўляюць сваіх прадстаўнікоў, каб яны потым разам арганізавалі для сябе гэтыя выбары адкрыта, правільна, справядліва і без багаў. Таму просто няма што разглядаць, па-мойму, і няма чаго адказваць на такія пытанні. Дзякуй, Пётр вялікі, але давай ўсё ж такі, калі мы ўзяліся разглядаць гэта, будзем... Я не ведаў, я так сёння паглядзеў, там 1 гадзіна гэта эфір. Толькі сёння гэтая заява паступіла, таму раней... Не, у сэнсе відэа там на гадзіну, трэба яшчэ паглядзець, канешне, просто даўгавата. Кажу, я не ведаў пра АЭСТ.
Ну, відэа нас ніхто не прымушае глядзець, а вось адказаць на пытанне, такім чынам кожны з сябраў камісіі адказаў на першае пытанне па сутнасці. Ніхто з нас не ведаў пра тое, што Ярослав Бекіш ёсць у складзе гэтай суполкі Аіст. Я так разумею, гэта не камерцыйная арганізацыя, а некамерцыйная арганізацыя. Ярослав, калі ласка. У мяне ёсць прапанова да парадку разглядання гэтага лісту пытанняў. Справа ў тым, што спадар Сергей Петрухін у канцы свайго відэа кажа пра мэты, якімі ён там, які ён пераследуе, накіроўваючы гэты ліст пытанняў. Ён кажа, што паколькі ён лічыць спадара Кныровіча невартым чалавекам для ўдзелу цытата ў нашай беларускай справе, то і ўсе, хто з ім афіліяваны, таксама не мусяць прымаць удзел у нейкай нашай беларускай справе. То бок спадар Кныровіч, Петрухін ужо для сябе вырашыў, хто варты, хто не варты, што цалкам нармальна для чалавека, але ён фармулюе гэтае пытанне, які нам даслаў. Такім чынам, як ведаеце, фармулюецца пытанне, вы ўжо перасталі піць шампанскае па раніцах, альбо ці вы ўжо перасталі біць сваю жонку, ці нешта такое. То бок самі па сябе пытанні складзены досыць маніпулятыўна, што зноў-такі для блогера нармальна. І калі ўжо камісія вырашае адказваць на гэтыя пытанні, то я прапаную пасля прамога адказу на все гэтыя пытанні ўсё ж такі распавесці, як фармуецца камісія, хто прымае членцоў камісіі, якая інфармацыя з'яўляецца адкрытай, якая інфармацыя не з'яўляецца адкрытай. Я, напрыклад, пра 4 з вас ведаю там нешта, у якіх арганізацыях вы з'яўляецеся, але не здзіўлюся, калі ёсць яшчэ нейкія арганізацыі, дзе вы з'яўляецеся. І ввогуле я хацеў сёння зрабіць камін-аут. Я так ці інакш, можа і вы таксама, афіліяваны з арганізацыямі, прадстаўнікі якіх уваходзяць ва ўсе выбарчыя суб'екты, якія толькі удзельнічаюць у гэтых выбарах. То бок я з усімі афіліяваны, так же, як па гэтай логіке. І да, у чым тады сэнс таго, што называецца канфлікт інтарэсаў, як імі кіруюць, хто фармуе склад камісіі, як дэкларуецца канфлікт інтарэсаў. Можа, гэта сапраўды цікава выбаршчыкам? Я не ўпэўнены толькі, што гэта праца камісіі ў гэтым разбірацца, але даю такую ідэю, што можам пра гэта сёння таксама паразмаўляць. Я думаю, што ўсё ж такі гэта праца камісіі, таму што гэта тычыцца, па-першае, цябе як сябра камісіі, а па-другое, вось у тым рэчышчы, што ўжо сказаў і Пётр, і ты, гаспадар Петрухін ужо зрабіў відэа. І ў гэтым відэо ён ужо зрабіў высновы. То бок ён не пайшоў шляхам, як звычайна, калі там ты бярэш на сябе адказнасць нешта публічна вяшчаць у рэчышчы там нейкага расследавання там альбо падозры якой-то да кагосьці, то ты спачатку рэсёрчыш, правяраеш факты, потым ідзеш да фігурантаў, задаеш ім пытанні і ўжо потым выдаеш нейкі канчатковы прадукт у тым выглядзе, як ты яго зрабіў. Тут як бы ты правильно сказаў, ці перасталі вы біць ужо сваю жонку. І калі? Але як ёсць, гэта тое, з чым мы маем справу, і гаспадар Петрухін гэта робіць вельмі сур'ёзна. Сур'ёзна чалавек ставіцца да сваёй справы. Таму, што ж зрабіць? Мы таксама сур'ёзна паставімся і таксама сур'ёзна адкажам на ўсе гэтыя пытанні, хаця згодна, што вось гэты эфект і такі маніпулятыўны ход, які у піары называецца эфект тухлага селядца, ён відавочны. То бок спачатку на цябе нешта кінулі, а потым такое смярдзючае, а потым пытаюцца, чаго цябе смярдзіць. Але ідзем. На першае пытанне адказалі. Другое пытанне. Ці дэклараваў Бекіш гэты факт перад камісіяй? Так як мы нічога не ведалі, адпаведна, Бекіш нічога не дэклараваў, але я хочу сказаць, што ён і не павінен быў дэклараваць.
Таму што у палажэнні аб выбарах прапісаны абмежаванні. Калі б там гэта была суполка, я не ведаю, там, якая састаіць з супрацоўнікаў КДБ Беларусі, і Бекіш пра гэта не паведаміў, тады б ён парушыў палажэнне аб выбарах, таму што вось там акурат у мемарандуме ёсць такія радкі, дзе там, напрыклад, сказана, што калі вы з'яўляецесь супрацоўнікам альбо там нейкім чынам афіляваным са спецслужбамі беларускімі ці рэжымам, то вы павінны гэта дэклараваць. Усё астатняе, як бы, ну, тое, дзе людзі там бяруць удзел у якасці бізнеса альбо актывізма, як бы палажэннем не прадугледжана. Таму такога абавязка не было. Алена, калі ласка. Была хіба што не моя першая рука, а Ярослава. А ты? Окей. Ярослав, вибачайся, я просто не так побачила. Дякую. Зам'юта. Я кажу, я могу заступить чергу, Лена, коли ласка, если у тебя... Давай. Я хочу адрэагаваць на каментар Алены і на каментар Ярослава. Першае, ці паведаміў Ярослаў чальцам камісіі, і мне здаецца важным падкрэсліць, што ніхто з чальцоў нікому нічога не паведамляў. Можа, гэта хіба гэтага працэсу ўсяго, але рашэнне аб складзе выбарчай камісіі прымала каардынацыйная рада. І тут ужо ёсць пытанне, ці паведамляў, хто і аб чым. Мы павінны былі паведаміць, каго мы прадстаўляем, ад якой арганізацыі дэлегаваны. Гэта правіла, па якім мы вызначаліся. І тут, ну, можа быць, гэта і дарэчны каментар, што каардынацыйная рада павінна была запрасіць увесь спіс арганізацый, з якімі вы афіліяваны. У нас таких правілаў у выбарчай камісіі не было. Можа, на наступныя выбары і могуць быць такія правілы. А другое, у мяне ёсць пытанне, бо Ярослав сказаў, што афіліяваны з усімі выбарчымі спісамі, так ці інакш, праз якіх-небудзь прадстаўнікоў гэтых спісаў. Зразумела, што не са ўсімі спісамі. І можа, гэта не на гэта пасяджэнне, але падаецца важным, бо ступень афіліяцыі можа быць розная. Ты можаш быць на бардзе, ты можаш быць кіраўніком, можа быць спіс, у складзе спіса 10 прадстаўнікоў, з якімі ты афіліваны з іх арганізацыі, а можа быць адзін. Не ведаюць і на гэтым, хіба што не на гэтым, але гэта пытанне, якое мы можам абмеркаваць з выбарчай камісіі пасля, і можа гэта нагода для таго, каб усе пазначылі, якія афіліяцыі ёсць. Бо я меркую так, што калі б апынулася так, напрыклад, што ёсць афіліяцыя, гэта не прадстаўнікі ўсе арганізацыі, але 10 людзей са спіса афіліяваны такім чынам, што, не знаю, Ярослав плоціць ім грошы, то гэта было б ужо пытанне па якім-небудзь Альбо они мне. сітуацыі. Да. Дзякую. Альбо яны плацяць грошы мне. Ну, давайте так. Перш за ўсё, спадар Петрухін і паважаныя выбаршчыкі і назіральнікі. Працэдура фармавання выбарчай камісіі здзяйснялася наступным чынам. Першае. Нас запрасілі, ну, вось мяне запрасілі, мяне папрасілі паўдзельнічаць у гэтай справе. Каб паўдзельнічаць, і я, дарэчы, ад пачатку адмаўляўся, проста не хапала людзей. Каб паўдзельнічаць у гэтай справе, трэба было напісаць заяву у Координацыйную раду, запоўніць такую анкету, дзе было напісана, хто вас выдвигае, якая структура выдвигае вас у выбарчую камісію. І там чорным па беламу напісана, ад каго. Я быў накіраваны ад блока Прокоп'ева Егорова. Гэта не сакрэт. Координацыйная рада... Я таксама. У нас 2 чальца камісіі ад гэтай, тады яшчэ фракцыі былі накіраваныя. І гэта інфармацыя ад пачатку збіралася Координацыйнай рады. Координацыйная рада неяк там па сваіх унутраных працэдурах узгадняла гэты спіс. Маглі даць адвод, маглі там нешта запытаць, каб патлумачылі. То бок, гэта адчыненая інфармацыя, як мінімум для Координацыйнай рады. І тое, што там раскапаў спадар-блогер про тое, што я афіліяваны з блокам Прокоп'ева Егорова, гэта не сакрэт, яны мяне накіравалі. Дарэчы, і ў мінулыя выбары яны мяне таксама накіравалі ў камісію. А Алену Прыходзька не. Наколькі я памятаю, ад іншай фракцыі яна была.
Гэта раз. То бок тут не было сакрэта. Другое. Калі ўжо там капаць афіліяцыі сялякія, тут я згодзін цалкам з Аленай Жываклот, трэба, па-першае, разумець, якога рода могуць быць афіліяцыі. Ну, акрамя вось гэтай прямой, там, хто тебе накіраваў. Ну, у нас могуць быць розныя непалітычныя стасункі, камерцыйныя, сяброўскія і так далей, дзе мы атрымоўваем там выгоду якую-небудзь ад таго, што прасоўваем адзін аднаго. У нас могуць быць нейкія там варожыя альбо канкурэнтныя стасункі. Гэта таксама канфлікт інтарэсаў. Маючы ворагаў, там, напрыклад, у нейкіх спісах, патэнцыйна чалец камісіі, у дадзеным выпадку я, можа там супраць іх там козні нейкія чыніць. Гэта таксама канфлікт інтарэсаў. Ну і асабістыя сувязі і прафесійныя зносіны. Так вось, камін-аут, спадар Сергей. І тым, каму цікава. Я заснаваў больш за 10 грамадскіх арганізацый. Уваходзіў у кіруючыя суб'екты больш за 10 іншых грамадскіх арганізацый. Дарэчы, не толькі беларускіх, там, амерыканскіх, міжнародных, розных. Па характару маёй працы я маю фінансавыя дачыненні з больш за там 200 розных арганізацый. Прямыя, калі можна так сказаць. Я маю сяброў амаль сярод усіх спісаў, якія намінуюцца гэтым разам. Шмат у якіх спісаў ёсць людзі, якія чамусьці, ну гэта зараз не пытанне, лічаць мяне ворагам ці канкурэнтам, і гэта адкрыта дэманструюць. То бок, па гэтай логіке я абкладзены канфліктамі інтарэсаў, калі толькі я імі неправільна кірую. І вось спадарня старшыня памятае, як на мінулыя выбары я першы зняў пытанне канфліктных інтарэсаў і першы яго задэклараваў. Мне трэба было там тыдзень, как вывесці бацькоў з Беларусі. На гэты час я задэклараваў сітуацыю, вывез бацькоў, выйшаў там з-пад уплыву, вярнуўся да працы камісіі. Гэтым разам, калегі, калі памятаеце, я першы пытанне магчымых канфліктаў інтарэсаў паведаміў, які канфлікт інтарэсаў можа быць. Мы высветлілі, што гэта там не ўплывае на наша рашэнне. Канфлікт інтарэсаў менеджеріца. А яны, ну, часам здараюцца, гэта нармальна, но яны мусяць правільна менеджерыцца. Калі канфлікт інтарэсаў з'яўляецца, трэба задэклараваць. Я ў дадзеным выпадку з Аістам не дэклараваў, таму што не бачу тут канфлікт інтарэсаў. І Петрухін там паказаў, што я афіліваны з тымі ж людзьмі, якія мяне накіравалі як бы ў гэтую камісію. Потым вырашаецца, як збалансаваць, каб чалавек ці інстытут ці арганізацыя, якая мае канфлікт інтарэсаў, каб яна не магла злоўжываць там сваімі паўнамоцтвамі і сваёй пасадай у тых ці іншых працэсах прыняцця рашэнняў. Ну, напрыклад, я там падыгрываў бы Андрэю Коласу альбо там супраць каго-небудзь там падыгрываў. Ну, у нас уже быў зварот, напрыклад, ад Андрэя Коласа, калі памятаеце, на мінулым, па-мойму, паседжанні. Мы галасавалі адхіліць гэты зварот. Я таксама, як і усе, галасаваў, бо кіраваўся там палажэннем аб нашай працы і всім астатнім. Ну і так далей. Калі цікава разбірацца, хто ў якіх арганізацыях афіліяваны, можам, канешне, паразбірацца, але пакуль што, ну, жалка на гэты часу. Но калі, калегі, вы будзеце настойваць, што гэтыя магчымыя канфлікты інтарэсаў прыводзяць да непаўнавартаснасці каго-небудзь з нас, у тым ліку мяне, і там трэба будзе адхіліць ад працы камісіі цалкам ці часткова, я гатовы на гэта. Мне цікава, каб выбары адбыліся. Калі я замінаю, моя асоба, каб камісія працавала, ну, як ты, я не пакрыўджуся, каб вы гэта проста ведалі. Давайте разбірацца далей. Я гатоў далей адказваць, альбо вы адказваць на пытанні спадара Петрухіна.
Ну, мы ўжо тут акурат і як бы закранули трэцяе пытанне, дзе спадар Петрухін пытаецца, ці бачыць у гэтай сітуацыі камісія патэнцыйны канфлікт інтарэсаў. Ўжо як бы крануліся самой дэфініцыі, што ёсць канфлікт інтарэсаў. Ну вось гэта з гэтым таксама варта вызначыцца, таму што што ёсць канфлікт інтарэсаў. Гэта па сутнасці, када выпадак, сітуацыя, калі чалавек свае нейкія ўласныя прыватныя інтарэсы ці карысці ставіць вышэй за свае абавязкі. Ну, калі так коротка. Вось. Ці Альбо імее рызыку, Алена, прабач, калі ласка, альбо ёсць рызыка, што ён так зробіць. Альбо ёсць рызыка так, што ён так зробіць і паўплывае нейкім чынам на працэс, кіруючыся зноў-такі не абавязкамі, добрасумленнасцю, бесстароннасцю, а там сваім нейкім карысным інтарэсам. Ну, у гэтым выпадку у нас ёсць, па-першае, іншыя сябры камісіі. Для таго, каб гэтая сістэма check and balance працавала, так? Ну, калі кагосьці аднога заносіць кудысьці не туды ёсць яшчэ іншыя людзі. Гэта трэба быць такім Марыярці, каб усіх, я не ведаю, падкупіць, там, абдурыць, там, ці што, так? Па-другое, ўсё ж такі, вось да таго, што Алена сказала, што ці варта там увогуле дэклараваць, з якімі ты кампаніямі дзесьці там афіляваны яшчэ. Усё ж такі мы сыходзілі з таго, што ў палажэнні прапісана, што сябрамі камісіі адназначна не могуць быць сябры каардынацыйнай рады, дзеючыя сябры спісаў выбарчых суб'ектаў, а таксама тыя, хто працуюць там у офісе Светланы Ціхановскай персоны, так, альбо у аб'яднаным пераходным кабінеце. Вось калі такой афіляцыі наўпроставай па гэтых пунктах няма, усё астатняе, тое, дзе хто быў, каго заснаваў, у якой арганізацыі папрацаваў, ну, тут ужо разглядаецца толькі сітуатыўна, калі гэта кранаецца там, ну, напрыклад, тут узнікла пытанне і яно кранаецца, то бок такі рызыка патэнцыйнага канфлікта інтарэсаў узнікла. Ну, вось так, это, ну, датычна трэцяга пытання, ці бачым мы тут патэнцыйны канфлікт інтарэсаў. Вось пытаецца у нас спадар Петрухін з улікам таго, што мы пачулі ад Ярослава Бекіша, ці бачыце вы, калегі, тут патэнцыйны канфлікт інтарэсаў? Алена, калі ласка. Ну так, я б сказала, што я бачу. То бок, калі мы ўжо ведаем некую афіліяванасць, пытанне, чаму мы ведалі, чаму не ведалі, то лепш, на мой погляд, па пытаннях вашага голаса, каб Ярослав Бекіш не прымаў удзел. То бок мы будзем прымаць якія-небудзь рашэнні па гэтым спісе, няма пытанняў з тым, каб Ярослав Бекіш не прымаў удзел. Мне падаецца, што тыя працэдуры і тыя працэсы, як усё працуе зараз, ну, гэта якая колькасць гэтых пытанняў. Няма праблему, каб Ярослав Бекіш не прымаў удзел. І не таму, што не з-за таго, што я бачу нездольным Ярослава не быць ангажаваным і папросту вырашаць, бо гэта не праблема, каб Ярослав Бекіш не прымаў удзел у гэтых пытаннях. Бо мы не падлічваем галасы рукамі, так? Ну, то бок гэта я не ведаю, колькі тых пытанняў будзе па спісе ваш голас. Мне падаецца, што гэта нармальна. Але я хочу пазначыць, што канфлікт інтарэсаў, ну, я не згодна з тлумачэннем, якое ты дала, Алена. Гэта не значыць, што Ярослаў ужо штосьці робіць ад сузалежнасці гэтых стасункаў. Гэтыя стасункі некія, якія ёсць, яны даюць перадумовы да канфлікту інтарэсаў. Таму мы канфлікт інтарэсаў трактуем, і я кажу не тое, што я лічу, што Ярослав Бекіш не здольны прымаць неангажаваныя рашэнні. Не, я лічу, што здольны. Але два пункта падкрэсліваю. Калі мы кранаем тэму канфлікта інтарэсаў, то я б сказала так, што на будучае каардынацыйнай радзе, якая будзе прымаць рашэнні, хто ўваходзіць у склад, і выбарчай камісіі, якая будзе працаваць, хіба што можна ўвесці працэдуру, пазначыць спіс усіх, калі ёсць ужо спісы, я маю выбарчыя спісы на ўвазе, і усе чальцы выбарчай камісіі пазначаюць афіліяцыі. І далей ужо выбарчая камісія прымае рашэнне. Ці мы лічым, што гэта той кейс, калі афіліяцыя можа паўплываць на якія-небудзь рашэнні?
пытанне, на якія рашэнні можна паўплываць, так ці не. Але зараз мы працуем па працэдуры. Гэта працэдура прапісана. Мы ў складзе выбарчай камісіі, бо нас назначыла каардынацыйная рада. Ні перад кім не было пытанняў, каб мы пазначылі, з кім мы афіліяваны. Добрая нагода, дзякуй, спадар Петрухін, вы далі нам гэтую нагоду, мы заслухалі, можам паслухаць усіх яшчэ чальцоў, але прашу не зараз гэта рабіць. І думаю, што няма пытанняў, каб па гэтым пытанні не па якім-небудзь пытанні не галасаваў там Ярослав Бекіш. Важна яшчэ што хочу пазначыць, што Ярослав Бекіш кажа, я магу не далучацца. І тут ёсць найвялікшая праблема, што ўсе могуць чальцы не далучацца, і вось калі апынецца так, што ўсе чальцы выбарчай камісіі так ці інакш афіліяваны з усімі спіскамі, ну тады можна яшчэ раз перагледзець любыя працэдуры, бо ў гэтым дэмакратычным руху не хапае людзей, якія будуць чальцамі выбарчай камісіі і чальцамі спісаў. Дзякуй. Так, Петр, бачу твою руку, просто хочу ще невеличку ремарку нагадати, що у нас ось був кейс Сергія Шалыгіна, тобто ми розглядали зворот чоловіка, і тут ось добрий приклад того, що більша кількість сябрів списа може, бодай, тільки за виключенням мене, добре особисто ведали спадара Шалыгіна. І що у гэтай справі робити? Ви усі тоді були афіляваними особами, нам треба було послати спадара Шалыгіна лесом, ці не розглядати, ці саморозпуститися? Не, ну, конечно, Петр, Елена. виказуйся. Ввогуле конфлікт інтересів, якби тут нема, якби навіть нема, тому що чоловік відкрито дзейнічае у інтересах свого спису, бо КРК гэта якраз той орган, куды у сваіх інтарэсах накіроўваюць выбарчыя суб'екты сваіх прадстаўнікоў, каб гэтая, ну, на мой погляд, да, каб гэтая камісія арганізавала гэтыя выбары, каб гэта падыходзіла найлепшым чынам, адпавядала інтарэсам усім гэтым выбарчым суб'ектам, так? То бок тут, ну, абсолютно ніякай праблемы няма. Чалавек адкрыта, да, рэпрэзентуе свой выбарчы суб'ект, які яго накіраваў. Іншая справа, да, сапраўды, можа быць, нагода гэта абмеркаваць, бо цікавае пытанне, і ўжо тут здымала Елена Жваглот папярэднім раней, так, гэта тое, што як КРК прызначаецца, у прынцыпе, што гэта ён прызначаецца каардынацыйнай радай, і в прынцыпе ёсць прастор для маніпуляцыі. Нейкая большасць, фактычна большасць УКР можа прызначыць любы склад КРК і такім чынам маніпуляваць будучымі выбарамі. То бок, я думаю, тут праблема ёсць у гэтым пытанні, так? То бок, напэўна, ўсё ж такі была больш устойлівая эта сістэма, калі б, напрыклад, КРК абіралася, ну, асобна, конечно, это трэба дадаткова вывучыць гэта пытанне, як практыкі іншых, так сказаць, арганізацыяў. Ну, але як так сходу ідэя, калі б КРК абіралася неяк асобна, тады б не было гэтай прасторы для маніпуляцыі з боку каардынацыйнай рады, да, бо яна не змогла прызначыць каго яна хоча. Бо тады б сапраўды, як там па вызначэнню, хто такія, хто могуць быць сябры КРК, то бок, калі б людзі абіралі згодна з тымі крытэрыямі. Там было напісана пра досвед працы ў выбарчых кампаніях, там нейкі бла-бла, вось пра гэта. То бок, людзі абіраюць, тады, в прынцыпе, увогуле, па-моему, это яшчэ было б лепш. То бок, а праблема сапраўды можа быць, сапраўды існуе ў тым, што КРК прызначаецца КРК. Ну, сёння, в сэнсе, на гэтых выбарах было 5 кандыдатаў і не было жадаючых, так? Але, ну, уявіце, ставкі падвышаюцца, там, на наших выборах голосует 20 тысяч человек, у нас там бюджет 1 миллион на год, и все, и наступные выборы чекаются 2. И вот тогда уже будет не 5 кандидатов, а 25. И что тогда будет робить КР? Ну, большесть УКР. Скажем, ну вот, мы УКР, там, скажем, вот, выбираем тих, кого хочем. Тому, справді, є таке питання, яке можна здимати. Дякую, Петр, я цалкам згоден. І яшчэ тут такая коллизия, там вот две возникает. Я пагаджаюся з прапановай любой, альбо Алены Приходько, альбо Алены Жваглот. Коллизия якая? Першае, я вымушаны тады, і мне лёгка гэта зрабіць, сказаць так, паколькі ў мяне канфлікт інтарэсаў узнікае ў выпадку абмеркавання любога выбарчага суб'екту, любога, то я гатовы ўзяць самаадвод і не ўдзельнічаць у галасаванні. Трэба яшчэ абмеркаваць, ці можна ўдзельнічаць у абмеркаванні, а не толькі ў галасаванні любога выбарчага суб'екта. Ну вось,
Па іншых пытаннях там назіральнікі, платформа, там, да, я магу галасаваць, а вось па выбарчым суб'ектам не магу, потому что сапраўды, ну, куды не ткні там. Не ведаю, з Лізай Пракопчык я раней працаваў, я быў дырэктар, яна супрацоўніца, я яе звальняў. Вось канфлікт інтарэсаў, відавочны. Там спадарня Мамаева там працуе ў арганізацыі, якую я ствараў. Можа, уже не працуе, я не ведаю нават. Но все роўна патэнцыйны канфлікт інтарэсаў. Так і ва ўсіх арганізацыях я яшчэ валанцёраў як мінімум данаціў. То бок, ну, глядзіце, я тады магу не прымаць удзел у прынцыпе ў галасаванні па пытаннях выбарчых суб'ектаў. Лёгка. Другая калізія, якая тут узнікае, тое, пра што кажа Пётр. Калі мы ідзем па гэтым шляху, што чалавек, якога накіраваў нейкі суб'ект, не можа галасаваць па пытаннях гэтага суб'екта, ну тады і Алена Прыходько не можа галасаваць па пытаннях, што тычыцца этого голоса коласа. Ну да, яна не ваесце. Мяне не голас накіроўваў, мяне ўжо Так і мяне не існуючая голас. фракцыя блок Пракоп'ева Егорова накіроўвала. Так мяне ж таксама, но яны зайшлі з Координацыйнай рады. Голас тут прыйшоў. Голас там, мяне голас з голасам у той дзень, калі там гэты АС перафарматаваўся, пазнаёмілі з коласам. Ну вось афіліяваны я з ім ці не. Нехта піша, Петя. Ну я там ведаю, напрыклад, там Святлана Мацкевіч, здаецца, у іх у спісе, так? Вот я са Святланай знаёма. Добра, ўсё. Я не магу зараз... Я таксама афілявана. Я з ёй не працавала, але вось я з ёй... Не, ну я больш глыбока афіляваны. Ну я шмат з кім увогуле асабіста знаёма. Я там донаціл на полк Калиновского. Да, мы все классные, мы все крутые, але давайте не марнаваць час комиссии, наш час каштоўны, и ну давайте Петя. выделим этому пытанню столькі, колькі это пытанне заслугоўвае. Але у Алены Якое рашэнне? Якое рашэнне? У Алены рука. Алена яшчэ хоча выказаць. Я хотела прыкладна тое ж сказаць, што зараз жа мы не абмяркоўваем, бо ва ўсіх ёсць якія-небудзь афіліяцыі рознь. Зараз няма працэдуры, якая рэгулюе гэта. Мы працуем па працэдуры, якая ў нас была. Мы ў гэтым складзе не парушылі аніводную працэдуру, і гэта ўжо сітуацыйнае рашэнне на запыт Петрухіна. Ну, вось мы яго прымем. А далей ўжо абмяркуем, якія высновы можна зрабіць пра ўсіх і што трэба сказаць нам пра ўсіх. Ну, напэўна, гэта не пра тое, што мы знаёмыя. Ну, знаёмы мы за ўсімі спісамі. Не, я ж не пра знаёмства кажу, Так, Лена. так. Вось, давайте тады так. Я зразумеў прапанову, я з ёй згодны, я дэкларую, каб пазбегнуць магчымых канфліктаў інтарэсаў. Я самаадвод даю, я буду там галасаваць, устрымаўся ці ўвогуле не галасаваць. Глядзіце толькі, каб кворум быў. Па ўсіх пытаннях, што тычацца выбарчых суб'ектаў. Ок? Да не, ну мне падаецца, што не ок, бо гэта пытанне будзе... Гэта не ок, таму што нам трэба будзе зацвярджаць вынікі выбараў, а яны тычацца наўпрост выбарчых суб'ектаў. І гэта зусім не ок. Не сабацірваць зараз ісці па гэтым пытанні. То бок, я бы пытанне па ўсіх выбарчых суб'ектах давай перакладзем на наступнае пасяджэнне, калі ты хочаш. Але зараз не, я б не хацела прымаць такія рашэнні. Ну, камон. Якія там ангажаванасці? Ну, тады я не згодны аб нероўным стаўленні да выбарчага суб'екта там нумар 1, таму што ў мяне з імі не больш афіліяванасці, чым з іншымі. Ну, гэта проста тады незбалансаваны падыход. Дык у нас пакуль што і няма пытанняў па ніякіх спісах. І зараз будзе другое пытанне сённяшняга паседжання. Ну, вось і зараз мы прымем рашэнне па гэтым пытанні, толькі па ваш голас. Нас запыталі. Ну, то бок, я сапраўды не вельмі разумею, ну, пра якія мы афіліяцыі кажам? Што там, твае арганізацыі? Ну, ты табе ж Петрухін кажа, што я вайшоў у кантрольна-рэвізійную камісію той жа арганізацыі, дзе ёсць колас. Мы там і пазнаёміліся 3 сакавіка. Дарэчы, кантрольна-рэвізійная камісія, я туды накіраваны, каб сачыць, што грошы з кафейных збораў, якія яны збіраюць для таго, каб палітыкі самі сабе аплочвалі, што іх там не скралі. Вось функцыя кантрольна-рэвізійнай камісіі. Вось мы апынуліся з коласам у адной арганізацыі.
калі вы пагаджаецеся, што гэта стварае канфлікт інтарэсаў, я не буду браць удзел у галасаванні. Тады мне трэба будзе сачыць за кожным пытаннем ад выбарчага суб'екта, глядзець, ці я праз нейкую арганізацыю там не афіляваны, і там браць самаадвод. Мы ідзем да гэтага, я гатов. Але гэта такая, ну, я не ўпэўнены, што я змагу галасаваць па нейкім выбарчым суб'екце і нават зацверджваць вынікі выбараў. Спадарства, я яшчэ хочу просто звярнуць вашу увагу. Канешне, спадар Петрухін вялікі расследавальнік, нічога не скажаш. Зайсці у КРС ён знайшоў час, а вось чамусьці вывучыць фінансавую справаздачу гэтай супольнасці АІСТ часу не знайшоў. А калі б ён знайшоў час, то ён пабачыў, што арганізацыя ніякай гаспадарчай дзейнасці не вела і ніякіх перасоўваннях парахункаў там няма. То бок грошаў там няма. Мы зараз з вами гаворым аб тым, што па сутнасці проста ёсць юрыдычная асоба, якая там аформлена і якая нават па сутнасці, па факце ніякай дзейнасці не вяла. І у чым тут злачынства, я шчыра кажучы, увогуле, Тым, што я магу падыгрываць спісу нумар 1. Можа, Лена, мы з табой паўплывалі на жереб'ёвку, і яны апынуліся першымі, бо мы там з імі, я афіліяваны. Пра гэта ж ён кажа. Нават, разумееш, нават калі мы з табой паўплывалі на жераб'ёўку, яны там праз наше махлярства сталі нумарам 1, гэта ўвогуле не гарантуе ім тое, што за іх прагаласуюць людзі, і яны будуць нумарам 1 па выніках галасавання, разумееш? У мяне две прапановы. Першае, трэба сапраўды рухацца далей. Я прашу толькі вас звярнуць увагу, што... Выказацца, я прашу гаспадарства выказацца па трэцім пытанні. Вось Петрухін пытаецца, ці бачыце ў гэтай сітуацыі камісія патэнцыйны канфлікт інтарэсаў? Я скажу за сябе. Я не бачу тут ніякага канфлікта інтарэсаў. Увогуле не бачу. Калі ласка, калегі, выказвайцеся, Алена. А я ж выказалася. Алена выказалась, выбачай. Ты сказала, што бачыш, да. Так, выбачаюсь. Зміцер. Не бачу. Пётр? Я ж таксама ўжо указваўся, в прынцыпе. Давайте далей пойдзем. Шмат пытанняў. Выбары пра 4 дні. Чацвёртае пытанне. Мы выказаліся. Тут мы не галасуем, мы просто абмяркоўваем, выказваемся і адказваем на пытанні. Чацвёртае пытанне. Ці ўдзельнічаў або ўдзельнічае Бекіш у рашэннях, якія тычацца спісаў «Ваш голас». Тут я адкажу, так, ён удзельнічаў у галасаваннях, у якіх таксама галасавалі за рэгістрацыю спіса «Ваш голас», там, за змены ў іх спісе, якія там у іх адбываліся па натуральных прычынах. Больш там ніякіх... І таксама прымаў Ярослав Бекіш удзел у галасаванні па пытанні, якое накіроўваў Андрэй Колас датычна спіса «Наступ». Так, ён прымаў удзел у гэтых галасаваннях, пратаколы гэтых галасаваннях выкладзены. Калі што, захадзіце, вывучайце і шукайце там злачынства, калі вы лічыце, што яно там ёсць. Пятае пытанне. Ці разглядала камісія магчымасць самаадводу Бекіша па пытаннях, звязаных з гэтым блокам? Раней не разглядала, канешне, такое нам не прыходзіла ў нашу галаву. Але вось зараз мы гэта абмяркоўвалі і выказваліся па гэтым пытанні, ці ёсць каму што дадаць, таму што мне падаецца, тут акурат абмеркаванні ўжо былі. Ці ёсць спадарства каму што сказаць, магчыма, самаадвода? Я, напрыклад, лічу, што рабіць самаадвод не варта. Выказвайцеся, калі ласка, іншыя, хто жадае. Мне на всякий выпадак бачу, што можа быць канфлікт інтарэсаў, лічу, што мы не ведалі і таму, што ўдзельнічаў раней Ярослав Бекіш, усё нармальна, усё было па працэдуры, я гэта не супраць гэтага. Лічу, што ўзнятае пытанне валіднае Петрухіна, узняты кантэкст. Ён, на мой погляд, нейтральна паведаміў выбарчай камісіі, мы выслухалі. На мой погляд, зараз Ярослав Бекіш
супер рэагуе на гэта, дае ўсю інфармацыю, сваё стаўленне, гатовы ўзяць самаадвод. На мой погляд, надалей па пытаннях выбарчага спісу ваш голас ці уласна пералічаных гэтых 3 сяброў гэтай арганізацыі Ярослав Бекіш можа не галасаваць. Мне падаецца, што гэта можа быць рашэннем. Зараз я не пашыраю гэта пытанне на ўсе сітуацыі, на ўсе спісы, бо гэта аддзельнае пытанне. Давайте абмяркуем, ці гэта трэба ці не. Але па гэтым спецыфічным пытанні, узнятым спадаром Пятрухіным, мне падаецца так. Мы не ведалі, галасаваў Бекіш раней, так галасаваў, ці на будучае галасаваць па гэтым спісе трэба ці не. Лічу, што Ярослав можа не галасаваць па гэтым спісе. І тут ужо пытанне, якое ўзняла ты, Алена, мне падаецца, што гэта трэба абмеркаваць асобна, што гэта значыць, калі будуць вынікі галасавання. Ну там же няма галасавання па гэтым спісе, як бы там фіксацыя выніка ўжо, не галасавання. Ну таму абмеркаванне маё такое. Ну як, гэта не проста фіксацыя вынікаў, а менавіта мы рэгіструем, што са спіса такога-то прайшлі такія-то людзі ў такой-то колькасці. Ну, гэта, па сутнасці, рашэнне па спісе. Таму што гэта будзе канкрэтны спіс, калі за гэты канкрэтны спіс прагаласавалі людзі, ад яго пэўная колькасць людзей атрымлівае мандаты. І мы за гэта... Я не бачу тут месца для прадузятага стаўлення, бо гэта вынікі галасоў. А дзе месца для прадузятага стаўлення? Не, напрыклад, можа быць пытанне, ці магло быць пытанне, што можаце вы вайсці ў наша становішча і зрабіць тое 5-10, змяніць фамілію ці не. І гэта спорнае пытанне, па якім няма інфармацыі ў працэдурах нашых, у палажэнні па выбарах. Ну, вось такое пытанне. То бок, маё пытанне здесь было да Петрухіна, а дзе тыя пытанні на гэтым этапе выбараў, па якім мы галасуем па выбарчых спісах? Ну што, выбарчыя спісы ці заставіць, ці не заставіць гэту асобу, ну гэта рэгулюецца працэдурамі, гэта прапісана. Тут нельга западозріць Бекіша ў чымсьці. Зміцер? Пытанне, якое тычыцца самаадводу Бекіша ад пытанняў звязаных. Так, я ведаю. Значыць, я лічу, што ён можа сам вырашаць, і асабіста маё вырашэнне тут не можа ўплываць на ягоны выбар. То бок кожны з нас можа вырашаць, ці за, ці супраць, ці ўстрымацца, таму калі ён вырашыць ўстрымацца далей, ну гэта ягоны выбар як сябра камісіі. Ну і абмежаваць у гэтым наборы гэтых варыянтаў я не магу. Вось ягоны выбар. Дзякуй. Дзякуй, Пётр. Я хотел сказать, что было бы шкодным нават уводзіць такое правило агулам як прэзідэнт, каб забараняць некаму афіляванаму, нібыта все тут, ну не все, але палова там, ці больш частка афіляваная з нейкімі выбарчымі спісамі, каб было такое правило, якое забараняла б галасаваць гэтым людзям па пытаннях, якія тычацца гэтых спісаў. Так гэта ж это просто бы пагаршала якасць нашай працы, запавольвала б, блакавала працэс працы КРК, таму што у свете конкуренции, так, допустим, 5 родных выборчих субъектов накіроўваюць своих 5 прадстаўнікоў, і яны все конкуренты. То, конечно ж, ты, якія будуць мець права галасаваць по гэтым пытанні 4 астатніх, так, яны будуць хутчэй схільныя галасаваць за тое рашэнне, якое будзе не спрыяць якраз таму выбарчаму спісу. Несправядліва пазбаўляць прадстаўніка таго адзінага выбарчага спісу, па якому адбываецца галасаванне, права галасаваць, бо ён якраз і прыйшоў у гэтую камісію, каб прадстаўляць, у тым ліку, да, прадстаўляць свой выбарчы суб'ект і гарантаваць умовы выбару, якія, конечно ж, найперш будуць пасаваць, да, акрамя там агульных
крытэрыяў арганізацыі выбараў таксама пасавалі по гэтаму выбарчаму суб'екту. Ну то есть, в принципе, і той як бы такі змяшаны падыход, але дакладна, што забараняць не трэба. Ну хіба што калі ўжо зноў такі вяртацца да працэсу фармавання КРК, да, то тады можа бы, каб это збалансаваць, можа быць нейкі змяшаны падыход. Напрыклад, частка людзей можа накіроўвацца нейкімі выбарчымі суб'ектамі, частка можа абірацца нейкім правым галасаваннем, ну, грубо кажучы, нейкі такі змяшаным, магчыма, мог быць працэс фармавання КРК. Дякую, Пётр. Ну, я еще додам только ремарочку от себе, что все ж таки так гаспадар Петрухін звярнуўся до нас з гэтымі пытаннямі, але папярэдне ён размясціў у сябе гадзіннае відэа, у якім ужо зрабіў высновы, ужо назваў імёны злачынцаў, ужо стварыў меркаванне і вычварыў інфармацыю, вось, а потым задае нам пытанні з такой яшчэ прэтэнзіяй, што а вось не хочаце ли вы мне тут апраўдацца. Ну гэта не глядзела ад мяне асабістая рэмарка. Пытанняў да нас, все, мы адказваем на пытанні. Гэта відэа там і ўся дзейнасць, гэта ўжо па-за межамі нашага ўплыву, нашай кампетэнцыі, пытанняў да нас. Не, ён прычапіў відэа, ён у сваім лісце накіраваў не толькі пытанні, але і спасылку на відэа. То бок яно ўсё ж такі прычэплена і мае дачыненне непасрэдна да справы, якую мы разглядаем. Шостае пытанне. Ці плануе камісія публічна патлумачыць гэту сітуацыю выбаршчыкам? Плануе гаспадар Петрухін і не проста плануе, а вось літаральна цэлую гадзіну адкрытага пасяджэння прысвяціла таму, каб публічна патлумачыць гэтую сітуацыю. Ці ёсць у нас яшчэ што сказаць па гэтых пытаннях, ці можам пераходзіць да наступнага? У мяне рука, я хочу сказаць две рэчы. Першае, дзякую гаспадар Лаўрухін і все астатнія неабыякавыя назіральнікі, удзельнікі працэсу. Насамрэч, сам падыход, я маю на ўвазе там балансаваць, шукаць там, каб былі стрымкі супрацьвагі. Гэта нармальны падыход. Яму таксама трэба вучыцца, і гэтым разам, ну ладно, справа густу, але за пільнасць можна толькі падзякаваць. Гэта раз. Па-другое, гаспадар Петрухін ставіць пытанне, ці разглядала камісія самаадвод. Гэта крыху дзіўная такая штука. Ці разглядаў я самаадвод, альбо ці разглядала камісія адстранення Бекіша ад пытання. А разглядала камісія самаадвод, но самаадвода не было, як яна можа яго разглядаць. Таму я перавызначыўся, паслухаўшы ўсё гэта, і думаю так, я не згоден з тым, што тут ёсць канфлікт інтарэсаў. Я бачу, што, ну, больше, чым там, можа быць. Я бачу, што калегі вы там па-рознаму да гэтага ставіцеся, і дзякую за шчырыя адказы. Я не беру самаадвод. Ні ад якіх пакуль што пытанняў, як і заўжды абяцаю вам, што калі ўбачу, што ёсць рызыка там канфлікту інтарэсаў, я пра гэта паведамлю адразу. Я не беру самаадвод. Калі вы жадаеце паставіць на галасаванне пытанне аб адстраненні, ніякіх там, ведаеце, абід, прэтэнзій стаўце. Пакуль я самаадвод не беру, ну і гатовы рухацца далей. Зміцер, я у тебе спытаю на всякий выпадак, ці ёсць, можа, якія пытанні на Ютубе, звычайна ты адсочваеш, каб потым нам не сказалі, што мы кагосьці зняважылі ці нешта прапусцілі. Ну, я сачу з самого пачатку, ніводнага пытання і нават каментара няма ў чаціку. Дзякуй. Тады можам пераходзіць да разгляда наступнага пытання, і яно тычыцца заявы ад лідара спіса «Ваш голас» Андрэя Коласа, што тычыцца выключэння з шэрагу спіса кандыдаткі пад нумарам 15 Ульяны Вардамацкай. Тут, як я ўжо казала ад пачатку, мы не можам забараніць
гэтаму працэсу адбывацца. І таксама ніхто нам не павінен тлумачыць прычыны, па якіх спіс пазбавіўся аднаго чалавека. Усё, што мы можам зрабіць і павінны зрабіць па працэдуры, гэта зацвердзіць сваім рашэннем і прагаласаваць за тое, што мы зацвярджаем спіс ужо ў новым складзе без спадарання Ульяны Вартамацкай. Я паглядзела, што калі яна выбывае, гэта сябра пад нумарам 15, калі яна выбывае, ніякім чынам не парушаецца гендерная квота спіса, то бок просто людзі па парадку пасунуцца ўверх, і гэта ніяк не паўплывае больш ні на што. Таму вось з улікам гэтых абставін і заявы спадара Андрэя Коласа прашу сяброў камісіі прагаласаваць за тое, каб выключыць спадарню Вардамацкую з шэрагу выбарчага суб'екта «Ваш голас» і зацвердзіць спіс ужо ў новым складзе без яе. Калі ласка, галасуем, выказвайцесь. Алена? За, падтрымліваю. Можна я Пётр? Ну, вот это пра працэдуру па-над сэнсам. Ну, то бок, вось пытанне. Ну, па гэтым пытанні як можна быць афіліяваны ці ангажаваны? Па якіх пытаннях? То бок, няма справы далучыць ці адсунуць каго-небудзь, але пытанне трэба вырашыць. Ну, пачакай, Лена. Зараз дойдзе чарга. Ад пытання, тут залежыць ужо ад пытання, то бок нельга так сказаць, што нет. Так. Окей. Алена, так? Так, таксама за. Пётр? Ну, калі мы не вырушаем там квотаў пры пасоўванні, то падтрымліваю. Ярослав? Я, конечно, супраць. Ну, відавочна. Я за тое, каб больш было людзей сярод выбарчых суб'ектаў. Глядзіце, якія хітры. Давайте, Алена, ты засталася. Я, конечно, за. Таким чынам, рашэнне прынята 4 чалавекі за, 1 чалавек супраць. Рашэнне прынята, і выбарчая камісія зацвердзіла спіс у новым складзе. І я хочу ад сябе зараз зрабіць заўвагу спадару Андрэю Коласу, таму што сёння ўжо на платформе «Тры сланы» на асабістай старонкі спіса «Ваш голас» Ульяны Вардамацкай у спісе не было. Ну, то бок вы яе выкрэслілі, вы спачатку выкрэслілі, а потым задалі пытанне выбарчай камісіі, калі ласка, зацвердзіце. То бок вы пайшлі ў абыход працэдур. У нас, канешне, мы там ніякім чынам караць вас за гэта не можам, таму што склад спісу гэта ўсё ж такі асабістая справа сябраў спісу і лідара спісу. Але я звяртаюся да спадара Коласа і раблю яму заўвагу, што калі ўсё ж такі вам важна рашэнне камісіі і важна выкананне працэдураў, якія прапісаны палажэннем аб выбараў, то, калі ласка, я заклікаю вас іх выконваць і быць паслядоўным у іх выкананні. Ці ёсць спадарства, у каго што сказаць, таму што я Дякую вялікі. Тады пераходзім да трэцяга пытання. Яно ў нас такое, гучыць агульна, гатоўнасць платформы для галасавання да выбараў, але ёсць шмат чыннікаў і акалічнасцяў. Я пачну, а потым мае калегі Пётр, Алена працягнуць. З таго, што, па-першае, вядома грамадскасці, учора адбылася прэс-канферэнцыя Паўла Лібера, дзе ён,
як мне выдаецца, досыць зразумела патлумачыў непасрэдна тэхнічны бок і сам алгарытм таго, як будзе адбывацца галасаванне. Ужо каардынацыйная рада размясціла ў сябе на сваёй старонкі відэа інструкцыю, і неўзабаве яшчэ будзе і тэкставая інструкцыя таго, як што рабіць выбаршчыку, калі ён хоча прагаласаваць. Нагадаю, што у канчатковым варыянце будзе дзве тэхнічныя магчымасці для галасавання. Гэта непасрэдна дадатак, які спажывец можа спамаваць з Apple Store альбо з Google Play, усталяваць у сябе на тэлефоне і праз гэты дадатак спачатку прайсці верыфікацыю, а потым з гэтым хэш-кодам атрыманым прагаласаваць. І будзе яшчэ другая магчымасць, гэта вэб-сайт, праз які таксама можна прагаласаваць. То бок дзве опцыі, дзве магчымасці. У прынцыпе, як гэта было і мінулым разам. Вэб-сайт у першую чаргу рэкамендаваны для тых, хто знаходзіцца ў Беларусі. І ён у гэтым сэнсе бяспечны, але з ім ёсць рызыка таго, што ён менш абаронены ад DDoS-атак, таму што гэта ўсё ж такі вэб-сайт, чым дадатак. Таму вось, ёсць у гэтым сэнсе такая рызыка. Вось, таксама Павел Лібер агучыў, што перажыў ужо 6 хваляў атак на платформу «Тры сланы», і там пералік ідзе на дзесяткі мільярдаў. То бок зацікаўленасць відавочная. Сам дадатак дамовіліся, што ўсё ж такі будзе выкладзены і дасяжны альбо накануне, напярэдадні галасавання 10 траўня, альбо ў дзень галасавання 11 траўня. У прынцыпе, як і сайт. Гэта з таго, што вось такіх асноўных, таго, што ў прынцыпе ўжо да мяне было прамоўлена. Я яшчэ спыталася дадаткова ў Паўла, як ён ацэньвае рызыку таго, што ўсё ж такі праз нейкія там будь заўгодна, якія прычыны і платформа, і сайт не будуць працяглы час дасяжныя для галасавання, і такім чынам выбары прыйдзецца прызнаваць не адбыўшымися. Ён пазначыў гэтую рызыку як вельмі, вельмі нізкую. Сказаў, што некалькі гадзін недасяжнасці гэта цалкам магчыма, некалькі гадзінаў, але некалькі гадзінаў, а не некалькі дзён. Але гэта такія, скажем так, экспертныя ацэнкі. І вось тут у гэтым рэчышчы хочу паслухаць сваіх калегаў. Не ведаю, з каго першых пачнём, Алена или Пётр, хто хоча працягнуць, што я сказала, хто з вас? Алена, давай, калі ласка. Гатоўнасць платформы, але я ўсё стаю пытанне як папугай, я яго паўтару. Яно ўжо было агучана. Я настойваю на тым, што нам трэба зафіксаваць, ужо гэты спіс змяншаецца, бо ідзе час. Месяц таму я казала пра дакумент, хіба што на старонку, пра прызнанне выбараў несапраўднымі ці няўдалымі, як мы іх назавем. І гэта не таму, што я хачу як мага больш кейсаў, каб прызнаць гэтыя выбары, а таму, што мне падаецца важна зафіксаваць фактары, крытэрыі і працэдуру прыняцця рашэнняў выбарчай камісіі па кейсах, калі мы, напрыклад, прызнаем выбары, напрыклад, першае, прызнаем выбары несапраўднымі, бо убачылі нейкія несанкцыяваныя доступы, бо убачылі фальсіфікацыі, што мы можам кваліфікаваць, якія маглі паўплываць на вынікі. То бок гэта адзін спіс кейсаў, ці гэта будзе адзін кейс, напрыклад, так? Але мы павінны прадугледзець і зафіксаваць, што адбываецца у гэтай сітуацыі, бо няма ні аднаго дакумента, які дакладна тлумачыць, як мы павінны рэагаваць. А другі тып рашэнняў гэта пра тое, калі галасаванне не адбылося ці не завершылася, напрыклад, 2 гадзіны, 10, 100 гадзін была недасягнута, недаступна платформа лічбавая для галасавання, ці немажліва было верыфікаваць, напрыклад. І тут мне падаецца, што нам важна зафіксаваць арыентыры, што мы робім. Напрыклад,
калі 100 гадзін была не дасягнута платформа для выбаршчыкаў, то мы што робім? Якое рашэнне? Мы падаўжаем тэрмін прапорцыянальна, напрыклад, так, і заканчваем галасаванне 17 траўня, а плюс яшчэ 2 дні. То бок мне падаецца, што нам важна, і тут таксама пытанне, хто будзе прымаць гэтае рашэнне. Можа, гэта і зварот да каардынацыйнай рады, мы можам выдаць нейкія рэкамендацыі, мы як выбарчая камісія да каардынацыйнай рады, якая будзе прымаць рашэнне. А што будзе адбывацца у тым выпадку, калі першае былі заўважаны нейкія кейсы, напрыклад, несанкцыяванага доступа, ці калі стаяла платформа. Ну, і гэта заахвочвае нас хіба што звярнуцца зноў да гэтай тэмы, а можа сказаць мне, і я гатовая астатні раз слухаць, што давайце не будзем займацца гэтым, пакуль такі кейс не адбыўся. Я такі чалавек, што люблю працэдуры, перастрахоўвацца. Мне падаецца, што калі мы будзем ісці па логіцы, калі такі кейс адбудзецца, тады будзем яго вырашаць. Я чула гэта меркаванне, я яго разумею, але я яшчэ раз хачу падкрэсліць. Мне падаецца, што можа адбыцца так, што нас будуць абвінавачваць у доўгім прыняцці рашэння, бо гэта тоже таксама час, каб выпрацаваць гэта рашэнне па гэтым кейсе і прыняць яго, прыняць намі ці выбарчай ці каардынацыйнай рады, першае, а другое ангажаванасць. Ну, вось я давала вам кейс да гэтага, я яго паўтару тут таксама. Напрыклад, платформа працавала першых 4 дні, спіс «Ваш голас» сабраў 100 000 галасоў, платформа перастала працаваць, адбылася 17 траўня, у спісе «Ваш голас» 100 000 галасоў, у другіх мала. І, напрыклад, мы прымаем рашэнне, што мы не падаўжаем тэрмін галасавання, а 17 траўня остановились. І тут можна абвінаваціць нас у ангажаванасці, бо усе астатнія проста спісы, іх выбаршчыкі хацелі б галасаваць у астатнія дні. То бок, у залежнасці ад кейса, наша рашэнне можа быць розным, а можа быць не. Таму мне падаецца, што гэтыя агульныя нейкія такія рамачная логіка, што будзе адбывацца у якім тыпе кейсаў спрацаваных рызык, нам трэба зафіксаваць. Дзякуй. Дякую, Лена. Там возьму слово тут Ловерхенд. Так, цалкам пагаджаюся з гэтым, падтрымліваю прапанову. Да гэтага, конечно, мне это падавалася менш важным, а зараз я разумею, што да выбараў, у прынцыпе, 4 дні. Па-мойму, вельмі слушная прапанова, трэба гэта зрабіць асап. У нас часу мала, таму, у прынцыпе, можна папрасіць юрыста плюс LLM-кі, там, да, даць нейкую рамачную логіку для гэтага выпадку, каб яна у нас хоць нешта было, да, загадзя падрыхтавана для гэтага выпадку. Ну і таксама, напэўна, вот, па-мойму, у выпадку інцыдэнтаў, ды ўвогуле, напэўна, КР павінен зацвердзіць вынікі выбараў, не? То бок, ці ёсць у нас такое, хто ведае? Ці павінен КР зацвярджаць вынікі выбараў? Калі павінен, то вось. Камісія, Петя, камісія зацвярджае. Ну, то есть вынікі, да? Ну, не ведаю, па-мойму, у выпадку інцыдэнту важна таксама прадугледзець нейкае ўзаемадзеянне з КР, каб, ну, скажем, ну, как бы это было, может быть, не только, да, а, ну, короче, не ведаю, ладно, по сутности гэтай рамачнай вот документа, да, які бы рэгламентаваў наши дзень, трэба яшчэ, короче, папрацаваць, так, вывучыць пытанне, але, ну, варта зрабіць, нават калі хоць нешта базавае. А я яго рабіла рамачнае, ты яго не чытаў, я могу ўжо пачысціць, бо кейсы ўжо не спрацавалі, то бок было больш кейсаў, напрыклад, калі б было мала спісаў, не на ўсе мандаты, якія мусяць быць размеркаваны, таксама магло быць. Давайте просто зробім тое на час галасавання, грубо кажучы, мець калі б у нас платформа была готовая, мы бы былі ўпэўненыя на момант пачатку галасавання, што все працуе, так, а і потым падчас галасавання нешта адбываецца, тады вось варта было б мець такое, давайте гэта вось сёння-заўтра зацвердзім, апублікуем да пачатку выбараў, ўсё ж такі, да, яшчэ час нейкі ёсць, хаця б нейкую базовую версію, по-моему, это важно. Вось, а наконт працы платформы, ну вось толькі сёння, гадзіну таму атрымаў доступ да вот логаў разгортвання і серверу, яшчэ не глядзеў, там новая для мяне сістэма. Вось, паспрабую сёння-заўтра паглядзець, з усёй сур'ёзнасцю падысці да гэтага пытання, бо, наколькі я разумею, у нас ніводнага няма назіральніка, так?
які б запитував такий доступ. Тобто, ну, ми можемо казати, я там не хотів спис там, форми для назіральників, так, систему актуальну таблицю, але як мінімум мне сказали, што яшчэ нікому гэты доступ не выдавалі. Што значыць, што як мінімум ніводзін назіральнік не запытваў гэты доступ па тэхнічнай частцы. Вось, ну, таму як бы я буду тут назіральнікам в гэтым выпадку, як мінімум, да, таксама запрашаю тых, хто глядзіць стрім і хто мае там нейкія тэхнічныя кампетэнцыі, таксама далучацца, паглядзець ўсё ж такі, ці гэта цалкам празрыстая сістэма, ці мы маем магчымасць цалкам на 100%, ну, ці нормально, на 99, грубо кажучы, соткаў быць упэўненымі ў тым, што выбары не фальсіфікуюцца і ў будучыні не будзе магчымасці для фальсіфікацыі. Ну, уявіце, да, допустим, праз там 5 выбараў КР мы ўжо не проста тут нейкая арганізацыя, а ў нас там уже новыя БНР, мы там уже реальны парламент. А ў нас уже старая сістэма, якой мы карыстаемся уже 7 скліканняў. А тут оказывается, что ну, вы не подумали ў пачатку, і оказывается, что вот ёсць такая, насамрэч, такое слабое звено в этой. Ну, это так я уявляю на будущее, так, допустим. Так вот, каб не было слабага звена, давайте адразу зробім все сур'ёзна з тэхнічнага пункту гледжання, каб это не было на словах, а каб мы маглі реально праверыць, каб это было auditable, да, празрыста, і да гэтага маглі атрымаць доступ назіральнікі, калі яны захочуць. Таму я гэтым займуся сёння-заўтра, буду пісаць апдейты, і часу мала, але мы можам паспець. Дзякуй, Пётр. Так, ніхто з назіральнікаў яшчэ не запытваў, і гэта было, ну, наўмысна мы дамаўляліся, што спачатку гэта робіць, ну, робіш ты, па сутнасці, як бы камісія, но так як у камісіі адмыслоўцаў апроч цябе больш няма, то так, гэта пакуль так, зрабі, калі ласка, а потым ужо будем рухацца далей, таму што пакуль назіральнікі працуюць дакладна, ну я ўжо дадам, так, таму што таксама гэта ўжо частка, і калі пытанне дакранулася, назіральнікі, я ведаю, зараз актыўна працуюць, па-першае, з дакументамі, якія размешчаны, запытвалі дасяжнасць да формы, і мы адкрывалі дасяг да формы, якую запаўнялі выбарчыя суб'екты пры падачы, ну, то бок фіксаванне час, калі гэта было, у якой колькасці былі поданы спісы. Вось гэтыя працэдуры правяраюцца. Таксама назіральнікі зараз актыўна супрацоўнічаюць з самымі выбарчымі суб'ектамі, ну, у фармаце такіх невялічкіх інтэрв'ю задаюць пытанні. Вось гэта з таго, што мне дакладна вядома, і ну, гэты працэс адбываецца. Тэхнічная частка, я думаю, будзе наступным крокам, і будзе добра, калі ўжо у цябе да гэтага моманту будзе сваё ўражанне і разуменне таго, што і як, і ты пракансультуеш тых жа назіральнікаў, як рухацца ў гэтым кірунку. Дзякую. Ну, у мяне тут усё. Ці ёсць у каго што яшчэ дадаць, ці спытаць, ці можа ёсць пытанні ў чаце адносна таго, што мы ўжо агучылі. Калі няма, то тады дзякуй вялікі, калегі. Рухаемся ўжо да выбараў, засталося зусім нічога. Вось 4 дні, да, па сутнасці 3 дні, і потым уже стартуем. То дзякуй вялікі усім, і жыве Беларусь. На сёння наша пасяджэнне закрыта. Дякую. Дякую. Жыве вечна.